Z-патриоты в панике. Дмитрий Демушкин с горечью признал, что ни одна из целей этой смехотворной спецоперации не была достигнута. Атаки на инфраструктуру, склады и нефтеперерабатывающие заводы становятся системными и будут продолжаться, а проблемы с дырявой противовоздушной обороной также остаются нерешенными. Та цель, которая заявлялась, во всяком случае, я ее тоже слышал, что СВО начиналось для того, чтобы остановить обстрелы Донбасса. Ну, в итоге вот с обстрелами Донбасса тут комментировать нечего, а вот то, что обстреливается уже большая часть территории России, и атакуются НПЗ, атакуются склады, атакуется инфраструктура, и никаких предпосылок к тому, что это будет в будущем меньше, наоборот, скорее всего, ситуация с производственными мощностями, как мы видим, из года в год наращивается, количество этих ударов растет. И, собственно, думаю, что также по экспоненте это будет продолжаться, чтобы это коснулось большинства населения. Уже сегодня оно косвенно уже всех давно коснулось. Дмитрий Демушкин заявил, что постоянные удары по нефтеперерабатывающим заводам показывают, насколько уязвимы даже защищенные объекты. По его словам, противовоздушная оборона работает лишь на отдельные предприятия элит, сбивать беспилотники она не будет только в случае угрозы конкретных точек. Все наше ПВО раздербанят какие-то олигархи между собой. Ну, представь себе, вот сообщают, что с границы двигается там столько-то воздушных целей. Станция дальнего там обнаружения их засекла. Или там на месте люди увидели, сообщили. И вот говорят, что они там двигаются в эту сторону, их там надо перехватить. А тебе ПВО говорит, а нам пофигу, мы завод Мордашова защищаем. Пока вот к заводу не прилетит, мы не поедем никуда сбивать. Там, Да, поэтому и речь. Они только себя готовы защищать. Подожди, Дмитрий Николаевич, они только себя готовы защищать, и когда они себя защищают, они даже создают целые ЧОПы, которые, по сути, ЧВК уже там, ходят всякие слухи, не хочу фамилии называть, самое известное это в Москве Собянинская, в Роснефти, в Газпроме. Создают эти ЧОПы сколько угодно. ЧОПы не спасут никакие объекты. То есть это может быть вот от какого-то такого, какой-то вот разовой атаки где-то что-то. Но если атаки системные, если они идут, ну вот смотри, казалось бы, да, ну московский МПЗ, но они его обложили ПВО. Они его обложили. Здесь системы ПВО стоят, вот мы каждый день их едем, видим везде. То есть здесь вот вокруг района у нас везде они. Вот. Но это не спасло МПЗ. Его все равно, в него сколько бы там ни рассказывали, что вот там столько-то целей сбили, но тем не менее ты должен понимать, да, любой беспилотник, который вылетел, это уже все, его уже списали. Это уже расходник. И сколько их сбили, по большому счету, имеет значение только одно. Достигли они поставленной цели или не достигли. Дмитрий Демушкин предупредил, что никакого светлого будущего нет и не будет. Кремль попросту перечеркнул все будущее страны на несколько десятков лет. Деградация, технологическое отставание, неэффективность и кризис. Вот какое положение дел. И все это из-за безумных идей бункерного деда. То, что что-то бы можно было предотвратить, да, можно. Но для этого должна поменяться в том числе и психология. Вот. Чиновники просят потерпеть людей и затянуть пояса, но они всегда об этом просят, обещая светлое будущее. Сейчас никакого светлого будущего не будет, его никто не обещает. Ничего светлого не ждет нас. В этом плане мы просрали, не мы, а они просрали все будущее на несколько десятков лет вот, сегодняшней Российской Федерации, и неизвестно, что еще будет дальше. Это я как свое оценочное суждение могу вот транслировать, кто со мной не согласен, но нарисуйте мне оптимистические пути, ну, на уровне лозунгов я тоже смогу, а вот на уровне действительно движения куда-либо нет, потому что ни одна осажденная крепость, ни одно замкнутое в себе государство ничего еще в мире не построило. Наоборот, деградация, технологическое отставание, скатывание в непробудную неэффективность и нерентабельность. Это, к сожалению, то, что мы уже наблюдаем. Мы будем наблюдать дальше ускоренным темпом. Как у нас изменения копятся, время длительное, а вот какие-то ключевые сломы происходят лавинообразно. Это мы тоже будем с вами наблюдать.
уже осенью и зимой, как вот, собственно, я у тебя в эфире неоднократно предсказывал, заметь, мы были одни из первых, а сейчас об этом рассуждают как о само собой разумеющемся факте уже, да, о кризисе, который вот ожидает осенью. Сьогодні з'явилося ще одне питання, що Білорусь будує залізницю для нового військового полігону поблизу з кордону України. З Україною. Про це повідомляє Радіо Свобода. Йдеться про окрему під'їзну колію у Гомельській області поблизу села Якимівка, розраховану на 60 вагонів та рампою для розвантаження колісної і гусеничної техніки. Ціла десантно-штурмова бригада буде розташована в Білорусі лише в десятках кілометрів від України, адже біля Якимівки, але 3 роки будують військову базу для штурмовиків 37-ї бригади спецоперацій Білорусі. Що це за маневри і що це за побудова нової залізниці впритул до України? Больш чым 2 гады таму назад Лукашенко аб'явіў аб тым, што будзе створана паўднёвая вайсковая акруга, якая будзе знаходзіцца менавіта каля мяжы з Украінай у Гомельскай вобласці і фактычна лакалізавацца будзе недалёка ад Гомеля, кіраўніцтва гэтай паўднёвай вайсковай акругі. Пазней былі распачаты інвестыцыйныя праграмы, накіраваны на тое, каб будаваць і ваенны гарадок, і палігон, і гэтыя праграмы павінны быць завершаны, іх рэалізацыя ў адпаведнасці з дзяржаўным заказам да 2027 года. У гэтым годзе паявілася інфармацыя аб стварэнні ўжо брыгады сіл спецыяльных аперацый 37-й десантна-штурмавой брыгады, якая будзе і ўжо фактычна лакалізуецца каля мяжы з Украінай. Кажуць пра тое, што пакуль яна мае там 2 батальённыя групы, але адначасова была такая дзіўная інфармацыя, калі Лукашенко на адной з нарад, якая была прысвечана сельскай гаспадаркі, даў даручэнне арганізаваць набор тых, хто дрэнна працуе падчас уборачнай у Беларусі, і тых, хто алкаголікі, гультаі, лінцяі і гэтак далей, іх збіраць і накіроўваць у гэтую брыгаду сіл спецыяльных аперацый. Было дадзена даручэнне, што гэта будуць рабіць так званыя тройкі, як у сталінскія часы. Толькі з розніцай, што гэта забіралі ў войска. І ваенкомы прынялі гэта як загад, міністр абароны прыняў гэта як загад. У гэтую тройку, апрача ваенкомаў, уваходзяць старшыні раённых выканаўчых камітэтаў, дырэктары сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, і яны паехалі па ўсіх раёнах і пачалі адбіраць такіх людзей. Ну, насабіралі па апошніх дадзеных публічных, якое было агучана, 500 чалавек. Так што ўсё гэта ўпісваецца менавіта ў гэтую канцэпцыю стварэння дадатковай акругі вайсковай, ну і 4-й брыгады десантна-штурмавой. Прыгадаем, што ў Беларусі ёсць 3 брыгады. Гэта Віцебская, гэта ў Мар'інай горкі і гэта Брэсцкая брыгада. Вось зараз ужо з'яўляецца 37-я десантна-штурмавая брыгада ў Гомельскай вобласці, каля Гомеля. З цим зрозуміло, дякую за ваше роз'яснення. Давайте тоді до початку цього тижня. В нас було День Незалежності в понеділок, 24 серпня, 35-та річниця Незалежності. До України з'їхалися представники різних країн, Європейського Союзу, представники самого Європейського Союзу, Великої Британії і так далі. Багато було привітань, і долучився до привітань, значить, білоруський диктатор. Лукашенко заговорив про майбутні відносини в своєму привітанні. Він, значить, не просто сказав чергове миру і здоров'я, це він теж сказав, але заявив, що білоруси і українці збережуть дружні та родинні зв'язки, а Мінськ і Київ в майбутньому відновлять співпрацю на принципах довіри, поваги та рівноправності. Лукашенко, який 5-й рік дає Росії використовувати Білорусь у війні проти України, тепер говорить про довіру і майбутню співпрацю з Києвом. Це що? Це просто таке ритуальне привітання? Чи ви справді бачите спробу залишити собі якісь привідчинені двері для майбутнього діалогу з Україною? Що це взагалі за прийомчик такий?
Лукашенко не першы раз, мне здаецца, віншуе менавіта народ Украіны. Ён не кіруе свае віншаванні ў адрес прэзідэнта Украіны. Чаму ён гэта не робіць? Ну, ён прыняў такую стратэгію яшчэ ў 2020 годзе у адносінах недружалюбных краін, якія не прызналі яго ў якасці прэзідэнта, пазней не прызналі ў 2025 годзе. Ён накіроўвае свае віншаванні, звяртаючыся да народу. Але гэтае віншаванне ў адносінах да украінскага народа выглядзіць вельмі цынічна і хлустліва. Тому что той чалавек, які жадае мира, процветания, благополучия, здоровья Украине, украинскому народу, украинкам и украинцам, ну гэта, погодзіцеся, гэта абсолютно цинично, бо ён менавіта адказны за тое, што прадставіў тэрыторыю Беларусі для поўнамасштабного ўварвання, як вы правильно сказали, 5 гадоў дапамагае Расійскай Федэрацыі. Рэтрансляторы яшчэ да некаторага часу працавалі на тэрыторыі Беларусі, які наводзілі расійскія дроны на украінскія гарады. Ён займаецца вытворчасцю зброю. Ну, уявіць сабе, што ён павіншаваў прэзідэнта Украіны, было бы цяжка, тому што ён бы атрымаў бы, я думаю, ад Зеленскага і в хвост, і в гриву, да? Калі б ён зрабіў гэта ў адрес Зеленскага, ён таксама бы нарваўся на крытычную рэакцыю з боку свайго галоўнага гаспадара Пуціна. Чаму ён гэта робіць? Ну, робіць ён першае для таго, каб унутр Беларусі частцы тойга грамадства, якое глядзіць толькі прапаганду, прапагандысцкія каналы, ўсё ж таки не забываем, што ў Беларусі поўная цэнзура, няма незалежных сродкаў інфармацыі. Можа, дзякуючы у тым ліку нашым эфірам мы даходзім да часткі грамадства Беларусі, але частка не глядзіць незалежныя СМІ. І вось яны бачаць, што такі добренькі Лукашенко, які выступае за мір, за сяброўства, за гістарычныя сувязі паміж Украінай і Беларусю. Другой месседж, конечно, ён працуе і будзе працягваць працаваць да апошняга, каб дамагчыся правядзення перамоваў пра мір ва Украіне менавіта ў Мінску, так званы Мінск-3. Але вельмі паказальна, што пасля гэтага свайго паслання украінскаму народу ён сустрэўся з губернатарам Архангельскай области Российской Федерации и сказал, ну, дословно можно процитовать: мы на одном фронте, и роль Беларуси в этих сложных обстоятельствах очень сильно возрастает. То это значит, что он адначасова кажа, што ён воюе супраць Украіны разам з Расійскай Федэрацыяй, калі ён кажа, што мы на адным фронте. Чаму ён гэта зрабіў? А таму, каб таксама падкладачку зрабіць у выпадку сітуацыі, калі Пуцін будзе незадаволены гэтым віншаваннем у адрес украінскага народа. Так што Лукашенко тут як хамелеон. Ён хлусіць, ён цынік, ён гуляе у сваю гульню, ну і хацеў бы, конечно, мець гэтую перспектыву Мінск-3. Але давайте не забывацца, што менавіта учора пачалося шмат вайсковых вучэнняў на тэрыторыі Беларусі, абвешчаны вучэнні ВВС і ПВО, якія будуць працягвацца до 10 верасня. І яны будуць займацца менавіта абаронай вайсковых аб'ектаў і вайсковых фарміраванняў у выпадку паветраных удараў па тэрыторыі Беларусі. Абвешчаны вучэнні Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Яны прымеркаваны менавіта да таго, як будуць дзейнічаць органы райаддзелы унутраных спраў, іншыя структуры міліцыі у выпадку ваеннага становішча. Абвешчаны вучэнні камендатур па тэрыторыі Беларусі. Значыцца, як працуюць яны у сітуацыі ваеннай, калі трэба забяспечыць адпаведны парадак. Абвешчаны вучэнні войск тэрытарыяльнай абароны двух абласцях. Учора яны праходзілі ў Мінскай вобласці, а сёння праходзяць у Гродзенскай вобласці, у 3 раёнах. Пазаўчора дзяржсакратар Савета бяспекі Вальфовіч заявіў аб тым, што мы пачынаем вучэнні ў адной з артылерыйскіх брыгад. І нават задэклараваў, што гэта будуць больш комплексныя вучэнні, правяраць, як кіраўніцтва Мінабароны Генеральнага штаба кіруе сваімі вайсковымі падраздзяленнямі. Ну і апошняе, што магу сказаць, учора пачаліся вучэнні ваенных корэспандэнтаў. Яны сабралі 24 прапагандысты, блогера, і накіравалі ў брыгаду сіл спецыяльных аперацый. Так што Лукашенко з аднаго боку хоча быць нібы пасярэднікам, а з другого боку робіць усё, каб ствараць напружанне ў рэгіёне і ствараць пагрозы. Окрім привітання, в той самий день відбувся ще обмін полоненими. До України повернули 10 захисників, яких вважали зниклими безвісти. Обмін відбувся, значить, за посередництво на території Білорусі. І ось це також викликає питання. Лукашенко намагається повернути Білорусі роль переговорного майданчика між Києвом і Москвою. Що це за посередництво таке?
Ну, давайте разберемся. На территории Беларуси уже не первый раз отбывались обмены военнополонными. По формуле там 185 на 185, было 500 на 500. Там Лукашенко играл роль только техничную. Организовать доставку, открыть пограничный переход. Посередниками выступали іншие третьи краины. Бо перамовы шли поміж Украиной и Россией напрямую. У этой ситуации зацікавлення выкликае заява Ирины Костевич, депутатки палаты прадстаўнікоў, это ніжэйшая палата парламента Лукашэнкі. Яна была міністр працы, ведаю яе добра, яна заявила аб тым, што гэта 10 грамадзян Украіны, якія парушылі міграцыйнае заканадаўства на тэрыторыі Беларусі, і таму яны былі, ну, фактычна, можам лічыць, дэпартаваны. Значыцца, яна мае на ўвазе, што 10 украінскіх военных, прабачце, не прапісаліся ў якімсьці з гарадоў Беларусі, ці не зарэгістраваліся. Ага, значыцца, не зарэгістраваліся, мы іх выкідваем з тэрыторыі Беларусі, дэпартуем. Выглядае гэта ўсё, конечно, вельмі дзіўна, калі не сказаць, што просто смешна. Здаецца, што тут сітуацыя раскрываецца вельмі проста. Гэтыя 10 украінскіх военных знаходзіліся фактычна ў военным палоне на тэрыторыі Беларусі. Мы ведаем, што на тэрыторыі Беларусі існавала, і нават да сённяшняга дня, хутчэй за ўсё, існуе 5-6 цэнтраў фільтравання военнопалонных украінскіх. Гэта фактычна група украінскіх военных, якая знаходзілася ў военным палоне на тэрыторыі Беларусі, і тут узнікаюць рызыкі для Лукашэнкі, што ў гэтым кантэксце можна будзе разглядаць яго як бок военнага канфлікта, вайны, якая ідзе паміж Украінай і Расіяй, да, дзе агрэсарам выступае Расія. Так што ён хутчэй хоча пазбегнуць адказнасці ці не фокусаваць сваю роль у гэтым, але і маеце рацыю, ён стварае таксама, ну, зноў-такі падставы, платформу прадэманстраваць, што вось я гатовы быць тут ачышчаным, да? Я ачышчаюся нават ад военных палонных, я хачу быць пасярэднікам, праводзіць у перспектывы гэты мірныя перамовы, пра што ён уже размаўляў з Пуціным. І Пуцін нават публічна пацвердзіў такую магчымасць пасля іх апошняй сустрэчы на Валдаі. Ну, якщо це все аналізувати, і ось це прокладання всіх місточків і доріжок виглядає так, наче Лукашенко якийсь загнаний в кут і не знає, куди йому бігти, з ким розмовляти, і він намагається, значить, зі всіма говорити, по чуть-чуть закладати там якісь свої меседжі, але, очевидно, це відбувається в якомусь хаосі, не знаю, можливо, під дією страху чи щось такого. Чи правильно це я розумію, чи насправді все по-іншому відбувається, і він себе спокійно почуває і веде свою якусь там подвійну, потрійну гру. Ну, Лукашенко майстар у гэтых справах, ён заўсёды гуляў на розных фронтах і спрабаваў выйграць максімальнай карысці для сябе, каб захаваць сваю ўладу. Давайте не забываць, што галоўнай мэтай Лукашэнкі з'яўляецца менавіта захаванне яго ўлады. Але адначасова з гэтымі падзеямі, пра якія мы з вами размаўляем, вось на мінулым тыдні ў Мінску быў з афіцыйным візітам прэзідэнт М'янмы, які з'яўляецца міжнародным крымінальным злачынцам. У адносінах да яго выдадзены ордер на арышт міжнароднага крымінальнага суда, і Лукашенко запрашае яго з афіцыйным візітам і прымае як самага дарагога госця. Ну і Лукашенко падазраецца ў здзяйсненні 3 злачынстваў: супраць украінскіх дзяцей ваеннае злачынства, злачынства агрэсіі і яшчэ злачынства супраць чалавечнасці за дэпартацыю беларускіх грамадзян. Дарэчы, на мінулым тыдні ў Беларусь прыехала дэлегацыя Талібана, якую прапаганда і ўлады не хацелі паказваць, але адна раённая газета ў Слуцку, это Мінская вобласць, узяла і апублікавала факт наведвання там сырнага камбіната. І пазней хутка выдаліла гэту інфармацыю. Але мы ведаем, што Талібан не прызнаны ўрад у свеце, а некаторыя краіны лічаць яе тэрарыстычнай арганізацыяй. У тыя ж дні міністр замежных спраў Лукашэнкі наведаў